Іванова Святлана, вучаніца 9 А класа сярэдняй школы нумар 4 горада Салігорска. Уладзімір Дубоўка пра дзеда і ўнука. Недзе далёка, у вёсцы маленькай, дзед дажываў свой дзедка старэнькі. Старасць не радасць, сядзе абедаць, ежа льецца з лыжкі ў дзеда. Пазалівае чыстыя бруста, ён і зацірку, ён і капусты. З гэтай прычыны дзеда старога есці саджалі каля парога. Там ён і снедаў, там і абедаў, там ён з унукам меў і беседу. Дзеда унучак, мамін сыночак, ножык узяўшы, сеў у куточак, нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе, скрыначка быццам?» «Будзе, матуля, гэта карыцца. Як пастарэеце з татам абое, вас не прыму я есці з сабою, каля карыцца вас пасаджаю, возле заціркі паналіваю». Тата на маму, мама на тату. Глянулі моўчкі. Хто ж вінаваты? З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Так, як усюды, кожнай сямейцы разам з сабою далі яму месца. Казачка вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца можа, внучак маленькі зноў дапаможа.